калі ў гэты бок. Ух ты! А калі зноў так, усё роўна ў іншы, а калі так, ну дакладна інакш. Опа! Ось дык дзіва, цікава, у чым фокус? А ты бачыў, як я спрытна уцякала ад клача? Так, бачыў, ты малайчына. І ты таксама, Нестар. Добра пагулялі. Ой, прывітанне, сябры. Добрый вечар усім. Ой, Буслік, гэта ты? Салют. Салют, Янчик. А што ты робіш? Не перашкаджайце мне, у мяне эксперымент. Ого! А калі гэта ты вучоным зрабіўся, га? А вы думалі, вам адным можна навукай цікавіцца? Ты не. Я вырашыў, стану сур'ёзным, як Тёма, як ты, Нестар, і як ты, Яночка. Ух ты, гэта вельмі добрае памкненне, праўда, сябры? А што за эксперымент, Так. Буслічак? Вельмі цікавы. Мне пра яго Тёма расказаў, і я вырашыў праверыць. Наліў круглы празрысты посуд вады. Ага, вось гэты. Так, а потым паставіў малюнак са стрэлкай. Нестар, хочаш паспрабаваць? О, з задавальненнем. Так. Так, назірайце уважліва. А, Яночка, глядзі. Стрелка повернулась! А як гэта? Сябры. Это цуд! А можна яшчэ раз? Так, глядзіце уважліва. Опа! Чик-чик. Зноў стрэлка ў другі бок! Вы заўважылі, сябры? А я пра што кажу? Цуд! Мушу вас расчараваць, сябры мае. Гэта ніякі не цуд, а просты фізічны эксперымент. Гэты эфект многія ведаюць. Правда, а я не. І я, па праўдзе, таксама першы раз бачу. Нестар, дык растлумач нам, у чым сакрэт? Усё проста. Вада ў круглым празрыстым посудзе робіцца нібы лінза. Цяпер усё зразумела. Далей я растлумачу, Нестар. Калі ласка. Промні святла заўсёды мяняюць кірунак, праходзячы праз лінзу. Таму прадметы таксама нібы пераварочваюцца. Я пра гэта якраз нядаўна чытала. Так, правильно, Яночка. Буслік, табе ўсё зразумела? Зразумела у цэлым. Толькі ведаеце што? Што? Ай, нешта я стаміўся ад навукі. Прапаную адпачыць і пагуляць што-небудзь. О, гэта мы заўсёды, з радасцю. О, а давайте пірамідку збяром. Так, давайте. О, здорово, давайте. Толькі можна і я пачну? Калі ласка. У мяне ёсць ідэя. Ну, добра. Мне патрэбна самае маленькае кольца. Ты хацеў сказаць самае вялікае. Звычайна так будуюць. І, вось яно. Самае маленькае. Так, ну Так. добра, тады вось гэта, так? Правильно, теперь Желтая, желтая. малайчина. Ось и зеленая. Так. Ласка. Вось так? Ось. Усё. Готово. Хто малайчина? Я малайчина. Хто малайчина? Я малайчина. Ну-ка, покажи. Ой, это твоя пирамидка? Яна ж у тебя на голове стоит. Что? Да нет, ты сама на голове стоишь. А это специально. А, вось як. Буслік і ў чым задума. Ну як? У тым, што ўсе заўсёды будуюць пірамідку так. Спачатку вялікае кольца, потым меншае, яшчэ меншае і да самага маленькага, правильно? Ну, правильно! А сёння я не хачу нічога па правілах рабіць. А, вось яно што. У цябе, Буслік, сёння нібы дзень шыварат на выварат. І ззаду наперад. Я зразумеў. Падазраю, што ўсё пачалося з таго самага эксперымента. Дзе ўсё пераварочваецца. Можа і так. Хіба я недобра прыдумаў? Просто цудоўна. Чаму мы патрэбны рабіць усё толькі так, як прынята? І тое правда. А давайте далей гуляць у шыварат на выварат. Давайте. А якія будуць прапановы? Ну чаму нас клічуць Яна, Буслік і Нестар? Можна ж і наадварот. Вось, напрыклад, Нестар. Калі твоё імя прачытаць ззаду наперад, ты цяпер будзеш... Рацэн. Нестар Рацэн. А я цяпер буду не Яна, а Аня.
Аня? Ух ти, навіть лепить, чим спереду назад. Чому гэта? Яночка, не звертай уваги. Буслик жартує. Так, жартую. Буслик, а ты у нас будешь килсуп. Килсуп. Так. Яня, я увесь суп. Я не хочу быть килсупом. Не буду. Ой, що, я отаку гульню не гуляю. Ну, Бузик, ну гэта ж так цікаво. Кому цікаво, а кому ні. Ой, Буслик, осторожно, ну не крыўдуй, калі ласка. Не хочешь быть килсупом, заставайся Бусликом. Ось, так лепей. Але ж у нас сёння дзень эксперыментаў, шыворот на выворот. Ты ж сам першы пачаў. Ага, але ж эксперыменты розныя бываюць. Тады што ты яшчэ прапануеш? А што, калі шарик надзьмуць не так, як звычайна, а да памераў нашага пакоя? Зможам на ім паляцець? Буслик, нічога не атрымаецца, ён жа лопне. Сапраўды, тады так. Надзьмем 100 шарикаў і паглядзім, ці змогуць яны нас падняць хаця б да столі. Не, бо шарики цяжэйшыя за паветра і проста будуць ляжаць на падлозе. О, таксама здорава! 100 шарикаў у пакойчыку. Уяўляю. Ага, зможам у іх качацца, скакаць. Хочу шарики, так, надзіваем. Так, стоп. Не, мои дороженькие, усё. Трэба крыху супакойвацца. На сёння усе шурум-бурумы адмяняюцца. Усё заўтра. А мультик хоть не отменяется? О, гэта калі ласка. И что, мы будем просто сидеть и глядеть? Менавіта. Дык што, запускаць ці не? Запускай. Запускай. Мы уже успокоились. Давайте. глядим. Ну, вось і ўсё. Хутенька чысціць зубкі і ў ложачкі. А завтра яшчэ погуляем что-нибудь веселое, такое шрум-брумное. Абавязкова. Ой, доброй ночи, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І цікавых прыгод у снах. Добрай ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.